Анджей Падшобут на свабодзе і хутка можа адбыцца. Яшчэ одно вызваленне. Зграя сабак пад горадняй нападае на людзей. Але ЖКГ бяздзейнічае. А тым часам урад уводзіць татальны кантроль за банкаўскімі пераводамі. З вас падабайкі і каментары, а мы пачынаем. Гістарычны дзень для беларускай журналістыкі і польскай дыпламатыі. Журналіст, лаўрэат прэміі Сахарова Анджей Падшобут выйшаў на волю. Это сталася магчымым у выніку беспрэцэдэнтнага абмену паводле формулы 5/5, які адбыўся ў сэрцы Белавежскай пушчы на пешаходным пункце пропуску Перароў Белавежа. На польскім баку журналіста асабіста сустракаў прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск. Сімвалічна, што ў момант пераходу мяжы ў руках Падшобут трымаў свой беларускі пашпарт. За гэтым вызваленнем стаіць каласальная праца спецслужбаў 7 дзяржаваў, у тым ліку Польшчы, ЗША, Малдовы і Румыніі. Перамоўны працэс паміж КДБ Беларусі і агенцтвам выведкі Польшчы цягнуўся з верасня 2025 года. Ключавую ролю адыграў Вашынгтон. Спецпасланнік прэзідэнта ЗША ў пытаннях Беларусі Джон Кол пацвердзіў, што вынік стаўся магчымым дзякуючы асабістаму лідарству Дональда Трампа і, цытата, «канструктыўнаму ўзаемадзеянню з Александром Лукашенкам». Падшобута затрымалі 25 сакавіка 2021 у горадні. Яго абвінавацілі ў, цытата, распальванні варажнечы за артыкулы пра падзеі 1939 года і пратэсты 2020. У 2023 журналіста засудзілі на 8 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму. За кратамі ягонае здароўе сур'ёзна пахіснулася. Праблемы з сэрцам, арытмія і гіпертанія пагоршыліся пасля года перабывання ў памяшканні камернага тыпу. Польшча змагалася за Падшобута ўсімі метадамі, аж да закрыцця памежных пераходаў, што сталася магутным рычагом ціску на Менск. Разам з Падшобутам свабоду атрымалі яшчэ 2 грамадзянаў Польшчы і 2 грамадзянаў Малдовы. Узамен еўразвяз перадаў 5 чалавек, сярод якіх грамадзяне Беларусі і Расіі. Адзін з самых рэзанансных фігурантаў спісу на выдачу – археолог Александр Бутягін, якога Польшча затрымала па запыце ўкраіны за незаконныя раскопкі ў анексаваным Крыме. Прапаганда сцвярджае, што Падшобута адпусцілі, цытата, на просьбу маці. Аднак відавочна, што ён стаўся ключавой фігурай у вялікім палітычным дыялогу. Віншуем Анджея Падшобута і ягоную сям'ю з вызваленнем. У Магілёве працаўнікі ДАІ затрымалі п'янага кіроўцу, які спрабаваў уцячы ад патруля на завулку Мечнікава. На патрабаванне спыніцца Volkswagen не рэагаваў, таму інспектарам давялося блакаваць аўтамабіль. 35-гадовы затрыманы меў відавочныя прыкметы ап'янення і адмовіўся прайсці медагляд. Высветлілася, што гэта рэцыдывіст. Мужчына ўжо быў пазбаўлены правоў кіроўцы за аналагічнае парушэнне. Цяпер ён у изолятары, а ягоны аўтамабіль на штрафстаянцы. Кошт такой паездкі астранамічны. Парушальніку прысудзілі штраф на 250 базавых велічынь. Гэта 11 250 рублёў, а таксама забарону кіраваць аўтам 5 гадоў. У Беларусі яшчэ мацней закручваюць гайкі фінансавага кантролю. Пастановы ўраду. Банкі цяпер абавязаныя штоквартальна здаваць падатковай дэталёвую інфармацыю пра любыя пераводы грамадзянаў за мяжу. Калі раней пад прыцэлам былі пераважна буйныя пераводы, то цяпер пад сталы нагляд трапляе літаральна кожны ваш крок. Улады пашыраюць маніторынг да абсалютнага. Падатковая атрымае поўную карціну вашых асабістых выдаткаў. Дадамо да гэтага пераход бізнесу на жорсткую штоквартальную справаздачнасць і атрымліваем сістэму татальнага лічбавага сачэння. Выглядае як чарговы крок для ўзмацнення ціску на прыватныя ашчаджэнні беларусаў. Сёлета з 1 чэрвеня Беларусьбанк мяняе правілы. Кожны кліент зможа мець толькі па адной картцы кожнага тыпу, незалежна ад валюты ці формы выпуску. Адзін прадукт у адныя рукі. Паводле банку галоўная мэта – бяспека. Гэта кардынальная барацьба з дроперамі, падстаўнымі асобамі, якіх махляры масава выкарыстоўваюць для вываду і праводу скрадзеных грошай у гатоўку. Банк хоча спыніць такія схемы. Акрамя гэтага зменяцца умовы. Бясплатны статус картаў цяпер будзе залежыць ад аб'ёму вашых аплатаў, а папулярна Белкарт Прэміум страціць ільготы для вайскоўцаў. Падобныя абмежаванні раней анансаваў Нацбанк, таму рыхтуйцеся. Хутка аналагічныя ліміты могуць увесці і іншыя банкі краіны. Спадарожнікавыя здымкі кампаніі Planet Labs, зробленыя 27 красавіка, зафіксавалі прысутнасць Александра Лукашэнкі ў рэзідэнцыі Ляскавічы Петракаўскага раёну. Паводле Радыё Свабода, якое першымі дало гэтую навіну, на тэрыторыі аб'екту быў ідэнтыфікаваны верталёт Ми-8 белага колеру, што супадае з графікам працоўнай паездкі дыктатара па Гомельскай вобласці.
Звесткі са спадарожніку паказваюць нетыповую для гэтага аб'екту канцэнтрацыю тэхнікі. Апроч 20 цывільных аўтамабіляў на здымку зафіксавана 6 адзінак вайсковай тэхнікі колеру хакі. Прынамсі, 3 з якіх нагадваюць грузавыя аўтамабілі. Паводле аналізу архіўных здымкаў за папярэднія гады такой прысутнасці вайсковай тэхнікі ў рэзідэнцыі раней не фіксавалася. Геаграфічна аб'ект размешчаны за 50 кіламетраў ад мяжы з Украінаю. Графік перамяшчэння пацвярджаюць афіцыйныя крыніцы. 26 красавіка Лукашенко праводзіў інспекцыю ў Ляскавічах, а 27-га раніцу вылецеў у Нараўлянскі раён. Рэзідэнцыя ў Ляскавічах ёсць часткай нацыянальнага парку Прыпяцкі і падпарадкоўваецца кіраўніцтву справамі прэзідэнта. Гэта закрыты комплекс, які выкарыстоўваецца выключна падчас веснавых візітаў Лукашэнкі ў рэгіён. Даступныя спадарожнікавыя звесткі паказваюць, што для арганізацыі бяспекі падчас цяперашняй паездкі залучылі сілы і сродкі, якіх не выкарыстоўвалі раней. Жыхары некалькіх вёсак Гарадзенскага раёну скардзяцца на агрэсіўную зграю бяздомных сабакаў, якая, кажуць, ужо некалькі гадоў трымае страх у наваколля. Гаворка ідзе пра вёскі Жылічы, Мастаўляны, Галавачы ды іншыя населеныя пункты. Людзі кажуць, што баяцца лішні раз выходзіць на вуліцу. Сабакі паводзяцца агрэсіўна, збіваюцца ў зграі, нападаюць на людзей. Небяспечныя сітуацыі ўзнікаюць і на дарогах. Мясцовыя жыхары расказваюць, што сабакі кідаюцца пад колы транспарту, ад чаго кіроўцам даводзіцца рэзка манеўраваць, каб пазбегчы сутыкнення. Асаблівую трывогу ў вяскоўцаў выклікае бяспека дзяцей, якія ездзяць па вёсках на роварах. Ад нападаў цярпяць і хатнія жывёлы. У вёсцы Мастаўляны каля Скідзелю сабакі ўжо некалькі гадоў загрызаюць авечак і козаў. Мясцовы жыхар Александр Зялінскі расказаў, што за гэты час ягоная гаспадарка практычна знішчаная, а праблемы ведаюць мясцовыя ўлады і камунальныя службы. Аднак вырашыць яе пакуль не ўдаецца. Сітуацыю ускладняе і кадравы дэфіцыт. У мясцовым ЖКГ больш за паўгода застаецца вакантную пасаду спецыяліста адлову жывёлінаў. Жыхары сцвярджаюць, што звароты ў розныя інстанцыі не даюць выніку. Праблема існуе ўжо не першы год. Эксперты азначаюць, што ключавая прычына з'яўлення такіх зграяў – безадказнае стаўленне ўладальнікаў, якія пакідаюць жывёліну без нагляду. Путёўка ў дзіцячы лагер з кругласотневым перабываннем летам 2026 года будзе каштаваць каля 760 рублёў. Сярэдні кошт дня ў санаторыях для дзяцей складзе каля 76 рублёў. Пра гэта паведамілі ў рэспубліканскім цэнтры аздараўлення і санаторна-курортнага лячэння насельніцтва. Канчатковыя цэны на путёўкі ў дзіцячыя лагеры пакуль не зацверджаны. Іх сфармуюць уласнікі і арганізатары цягам красавіка. Пры гэтым кошт адпачынку будзе часткова кампенсавацца за кошт сродкаў дзяржаўнага бюджэту. Чакаецца, што летам 2026 года путёўка ў лагер з кругласотневым перабываннем будзе каштаваць каля 760 рублёў. З гэтай сумы дзяржава пакрые прыкладна 40%, каля 302 рублёў. Бацькоўская даплата, які раней складзе не менш за 10% ад поўнага кошту путёўкі. Дадаткова кошт можа зніжацца за кошт сродкаў мясцовых бюджэтаў, прафсаюзаў і наймальнікаў. Рост цэнаў на адпачынак прагназуецца ў межах 5-6%, што паводле ацэнак спецыялістаў цэнтру адпавядае ўзроўню інфляцыі. Адзначым, што ў мінулым годзе змена ў кругласотневым лагеры каштавала каля 675 рублёў, а ў гэтым сезоне чакаецца цана на ўзроўні прыкладна 760 рублёў. Гэта прыкладна на 12-13% больш і прыкметна перавышае агучаны прагноз. Больш падрабязна пра гэта чытайце ў матэрыяле Ганны Калтыгінай на belsat.eu. На гэтым мы сёння ставім кропку. Беражыце сябе. З вами быў Руслан Ігнатовіч. Пабачымся.